Каталіцкі касцёл – гэта вялікая міжнародная супольнасць вернікаў. Колькасць католікаў у свеце налічвае 1 200 000 000 чалавек. Яны жывуць на ўсіх кантынентах планеты, гэтым самым пацвярджаючы слова «каталіцкі», што значыць «паўсюдны». Такая вялікая супольнасць людзей з розных народаў і з рознымі традыцыямі, вядома, не можа абыходзіцца без належнай арганізацыі і ўлады. Мы ведаем, што каталіцкі касцёл заснаваў сам Езус Хрыстус, але ён пражыў на зямлі толькі 33 гады. Ён не паспеў усяго зрабіць, паэтаму таксама паклікаў апосталаў, каб яны працягвалі ягоную справу. У сваю чаргу апосталы паклікалі наступнікаў сваіх, і сёння мы маем у каталіцкім касцёле біскупаў. Галоўным кіраўніком каталіцкага касцёла з'яўляецца папа, наступнік святога Пятра. Сёння гэта Бенедыкт XVI. Але ён кіруе ўсім касцёлам у еднасці з іншымі біскупамі, якіх вельмі шмат у свеце. У Беларусі 5 біскупаў, Віцебская дыяцэзія кіруе біскуп Уладзіслаў. Усе яны клапоцяцца пра тое, каб людзі атрымалі збаўленне. Місія наступнікаў апосталаў адказная і няпростая. Таму ў працы ім дапамагаюць святары і дыяканы. Святары працуюць у парафіях. Гэта на іх плячах ляжыць асноўная праца з людзьмі. Навучанне, удзяленне сакраментаў, кіраванне. Калі нараджаецца чалавек, гэта хрышчэнне. І так аж да самага апошняга моманту, калі адыходзіць чалавек у іншы свет, гэта пахаванне. Святары спадарожнічаюць чалавеку пастаянна. Асноўнай місіяй касцёла, вядома, з'яўляецца збаўленне, каб як мага больш людзей дасягнулі вечнага шчасця ў нябесным валадарстве. У свеце па апошніх дадзеных налічваецца 412 000 каталіцкіх святароў. У Беларусі іх 450 чалавек. Каб стаць святаром, патрэбна Божае пакліканне. І вельмі радасна тое, што ў беларускіх парафіях ёсць святары, якія працуюць дзеля збаўлення чалавека. Ёсць маладыя людзі, якія чуюць Божы голас, адважваюцца, каб пайсці ў семінарыю і дапамагаць чалавеку падыходзіць да Бога, быць у сваю чаргу такімі пасрэднікамі паміж Богам і чалавекам. Бо вядома, што рэлігійная сфера – гэта тая сфера, дзе не ўсё адразу можна зразумець, навучыцца, і патрэбны больш вопытны чалавек, святар, больш багаты, можа, духоўным жыццём, который падкажа, часам возьме за руку, пакажа на ікону, растлумачыць сэнс сакраменту, і чалавеку тады лягчэй сустрэцца з Хрыстом, са сваім збавіцелем. Для таго, каб дзейсна кіраваць такой вялікай супольнасцю вернікаў, папа вызначае сваіх легатаў, пасланцоў. Яны прадстаўляюць апостальскую сталіцу ў краінах, з якімі заключанае спецыяльнае пагадненне. Прадстаўніцтвы папы называюцца нунцыятурамі, а легат – нунцыям. У Беларусі сёння абавязкі нунцыя выконвае арцыбіскуп Клаўдыа Гуджэротці. Ён быў прызначаны ў нашу краіну святым айцом 16 ліпеня 2011 года. Да гэтага іерарх з'яўляўся апостальскім нунцыем у Грузіі, Арменіі і Азербайджане. Я арменолог, поэтому на армянский намного лучше говорю. Ну, Армения была Советский Союз, тогда нужно было учить чуть-чуть русский язык, вот так. Но сейчас начинаю белорусский тоже. У красавіку адбыўся яго візіт у горад Віцебск. Арцыбіскуп Клаўдыа Гуджэротці сустрэўся са старшынёй віцебскага аблвыканкама Александрам Косінцам. Падчас размовы закраналіся пытанні ўзаемаадносін грамадства з касцёлам і развіцця духоўнай культуры. Porto a lei i saluti e la benedizione del Papa Benedetto XVI. Я пераказываю вам привітанне и так само благословление нашего папы Бенедикта XVI. E la simpatia 1,3 miliardi di cattolici che vivono nel mondo. И так само хотел бы вам переказать симпатию больше за миллиард 300 тысяч католиков, которые живут во всем свете. Як паведамлялася ў СМІ, апостальскі нунцый выступіў з ініцыятывай арганізаваць у Віцебску выставу прац Марка Шагала з фондаў Ватыкана. Іерарх зазначыў, што віцебская зямля на працягу шмат гадоў была гасцінай для народаў розных культур. Chagall in un certo senso è in se stesso il rappresentante di più mondi
Сама особа Шагала гэта праяўленне, гэта рэпрэзентант некалькі розных культураў свету. Per questo per me e per la Santa Sede le manifestazioni di rispetto. Акрамя нашай місіі духоўнай, шацунак да культуры гэтага народу нашага таксама галоўная місія. У нас на итальянском тоже очень большая книга с репродукцией. Да. И нужно, что в следующий раз, когда я буду в Риме, это найду и, конечно, подарю. Спасибо большое. Твоя кровать стояла вот здесь, и на этой кровати Марк Шагал. Нунцый таксама прыняў удзел у прэс-канферэнцыі і адказаў на пытанні журналістаў, якія датычылі як рэлігійнага жыцця, так і палітыкі і дыпламатыі. Арцыбіскуп у адказах падкрэсліў, што ён і апостальская сталіца вельмі высока ацэньваюць мірнае супрацоўніцтва, якое існуе паміж канфесіямі ў Беларусі. Яго эксцэленцыя адзначыў, што ўлады краіны дапамагаюць і садзейнічаюць гэтаму супрацоўніцтву. Сітуацыя касцёла на крыху незвычайная, бо не заўсёды касцёл мае прадстаўнікоў дыпламатычных у краіне, але заўсёды шукае адносіны з дзяржавамі. Мэта галоўная прадстаўніка дыпламатычнага святога пасаду – гэта рэпрэзентаваць папу ў лакальных касцёлах. Нунцый – гэта не толькі дыпламат, але і святар. Таму зразумела, што падчас візіту адбылася яго сустрэча з вернікамі і святарамі. Ён цэлебраваў святую эўхарыстыю ў катэдральным касцёле Езуса Міласэрнага. На імшу прыбылі святары і манахіні з усёй Віцебскай дыяцэзіі. Біскуп Віцебскі Уладзіслаў Блін, вітаючы нунцыя, запрасіў яго ўзначаліць святую імшу. У гаміліі арцыбіскуп Гуджаротці заахвоціў святароў быць добрым водарам Хрыста. Асаблівым чынам ён звярнуў увагу на сяброўскую узаемную дапамогу ў святарстве. Прадстаўнік папы падзякаваў таксама святарам з Віцебскай дыяцэзіі, якія дапамагаюць яму выконваць абавязкі ў нунцыятуры. Адказваючы на адно з пытанняў у Віцебску, арцыбіскуп Клаўдыя Гуджаротці сказаў, што дзяліць Хрыста – гэта вялікі грэх. Таму ўсе намаганні святога пасаду скіраваныя на тое, каб было больш згоды паміж людзьмі. Пажадаем жа прадстаўніку святога Айца поспехаў у яго адказнай місіі. Няхай вынікам яго дыпламатычнай працы будзе росквіт касцёла і ўсяго беларускага грамадства.